Доброго ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым добраранку! Цудоўна, сябры, што вы сустракаеце сённяшнюю раніцу разам з намі. Спадзяюся, ва ўсіх выдатны настрой. У мяне дакладна, бо пройдзе ўсяго некалькі дзён і пачнецца моя самая любимая пора – цёплае лето. Мне здаецца, лето падабаецца усім без выключэння, і дзецям, і дарослым. О, а як жа інакш? Лето – гэта кветкі, ягады, матылькі. О, матылькі. Хочаш зараз убачыць іх, Кася? Вядома, хачу. Тады прапаную здзейсніць падарожжа. Куды, Лесік? Я куды? У любімае ўсімі лета, каб паназіраць за кветкамі і матылькамі. Цудоўная прапанова. Ляцім! Ой, якая прыгажосць, сапраўднае лета. Кветкі, матылькі, птушкі спяваюць. І сонейка. Як я люблю цёплае, ласкавае сонейка. У гэтым ты, Кася, падобная да матылькоў. Ім таксама падабаецца сонечнае святло. Каб сагрэцца, яны садзяцца на сонечнае месца і раскрываюць крыльцы. І мы бачым малюнак на крылах ва ўсёй красе. Але на кветках матылькі не толькі грэюцца. Яны, між іншым, працуюць. Працуюць? Я правільна пачула? Так, Кася, матылькі выдатныя апыляльнікі. І як яны пераносяць пылок? Ён прыстае да лапак матылькоў, і яны пераносяць яго з кветкі на кветку. І расліны размнажаюцца? Значыць, дзякуючы матылькам кветак становіцца больш. Ой, здорава! А ці ведаеш ты, Кася, што прыгожыя крылы матылькоў насамрэч празрыстыя? Як празрыстыя? Не можа быць! Мы ж бачым, што матылькі рознакаляровыя. Уяві сабе! Прыгожа афарбаваны не самі крылы матылькоў, а лускавінкі на іх. Лускавінкі? На крылах у матыльку? Разумнік! Ты не пераблытаў іх з рыбкамі? Нічога не пераблытаў. Проста ў рыбак луска добра бачная, а ў матылькоў лускавінкі можна разгледзець толькі пад мікраскопам. Ну і дзівосы! Размешчаны лускавінкі на крылах упарадкавана, нахлёстам. Гэта як? Яны находзяць адна на адну. Так кладуць чарапіцу на дахах дамоў. Ну і ну! Ніколі пра гэта не чула. Акрамя таго, лускавінкі абараняюць крыло матылька ад пашкоджанняў. Пры ўдары крыла аб ліст расліны альбо аб кроплю смалы лускавінкі адломліваюцца, зніжаюць сілу ўдару і не даюць крылу прыляпіцца да кары дрэў. Як цікава ў прыродзе ўсё прыдумана. Дзякуй за маляўнічае падарожжа. І кветкі, і матылькі такія прыгожыя. І расказ вельмі цікавы. Лесік, ты заслугоўваеш адпачынак. Дзякуй, Кася. Уключы нам і гледачам ранішні мульцік і адпачывай. Зроблена. Сябры, ці ёсць у вас планы на лета? О, у мяне іх вельмі многа, самых розных. О, подзяліся, Вара. Я збіраюся штодня катацца на веласіпедзе. І я з табой. Добра, яшчэ планую адправіцца ў паход. Адна? Што ты, Лесік, з бацькамі? А нас возьмеш? Чаму не? У вялікай кампаніі весялей. Дамовіліся. А ў лесе мы будзем збіраць грыбы і ягады. Як жа без гэтага, Кася? А што ты плануеш рабіць летом, сяброўка? Я на канікулах хачу наплавацца у цёплым возеры ці ў рэчцы. Яшчэ прыгожа загарэць, наесціся марожанага. Выдатныя летнія заняткі. А ты што плануеш, Лесік? Буду вучыцца рабіць селфі. Ты? Селфі? Нечакана. Сапраўды, здзівіў, дык здзівіў разумнік. Селфі – гэта хутчэй занятак для дзяўчынак, якія хочуць прадэманстраваць розныя строі. А хто сказаў, што я збіраюся рабіць адзіночныя селфі? Ого, а з кім ты плануеш фатаграфавацца? З рознымі жывёламі. У зоопарку? Не, у лесе. Хочаш сказаць, ты збіраешся рабіць селфі з дзікімі жывёламі? Менавіта. Ну-ну,
А яны так і будуць сядзець і чакаць, пакуль ты зробіш здымак. Чакаць не будуць, але я навучуся дамаўляцца з імі, як навучыўся Алан Дыксон. А хто ён такі? Чалавек, якога называюць сапраўдным доктарам Дулітлом. Гэта персанаж кніг і фільмаў, які размаўляе на мовах жывёл? Лесік, але гэтага чалавека на самой справе не існуе. А вось Алан Дыксон існуе і ўмее дамовіцца з дзікай жывёлай, каб зрабіць вясёлыя селфі. Цікава, Лесік. Мы хочам убачыць гэтыя здымкі. Калі ласка. Ой, якое замілаванне! Лесік, гэта дакладна не фотамонтаж? Не сумнявайся, Вара. Кожнае селфі Алана Дыксона з дзікай жывёлай сапраўднае. Складана паверыць. І на здымках не дрэсіраваная жывёла? Ніколечкі. Цікава, як жа атрымліваецца дамовіцца з дзікімі звярамі? О, гэта няпроста. Як кажа Алан, асноўная задача зрабіць так, каб звер, з якім ён збіраецца фатаграфавацца, адчуваў сябе ў бяспецы. Фотограф расказвае дзікім жывёлам пра гэта? І жывёлы веруць яму на слова? Не, Кася, Алан нічога не расказвае. Проста знаходзіцца побач з жывёлай. Прычым бывае даволі доўга. Думаю, цярплівасць галоўная якасць фотографа. Пагаджуся, Вара. Але вынік таго варты. І ўсё ж я не разумею, чаму дзікія жывёлы падыходзяць да фотографа? Алан кажа, што ўсе яго мадэлі вельмі цікаўныя. Калі разумеюць, што ім нічога не пагражае, прыходзяць паглядзець на фотографа бліжэй. І менавіта ў гэты момант робіцца селфі? Так, Вара. Гучыць не вельмі проста, але магчыма. А ёсць у Алана яшчэ якія-небудзь сакрэты? Ён раіць ні ў якім разе не выкарыстоўваць успышку, а таксама адключыць усе гукавыя сігналы. Лагічна. У дзікіх жывёл выдатны зрок і вельмі востры слых. Яшчэ адзін сакрэт. Набліжацца да жывёлы трэба ўжо з камерай у руцэ, каб яна здавалася часткай цела. О, здорово придумано! Але я ўпэўнена, што такія селфі з драпежнікамі ўсё ж рабіць не варта. Ні ў якім разе. Але з бяспечнымі жывёламі нашых лясоў я абавязкова паспрабую сфотаграфавацца. А што? Цярплівасці ў цябе хапае, Лесік. Так што будзем чакаць твае селфі з жыхарамі нашых лясоў. Поспехаў, сябар! Дзякуй. А я ўспомніла, якія ў мяне яшчэ планы на лета. Якія? Я нарэшце нагляджуся мультикаў. Кася, ты і так іх кожны дзень глядзіш. А буду яшчэ больш. Дарэчы, думаю, ужо час уключаць усім чарговы мультфільм. Глядзім, сябры. Сябры, наперадзе цэлых 3 месяцы канікул. Ага. Ой, можна нагуляцца як след. Накатацца на маім любімым веліку. О, ці на самакаце. А яшчэ на роліках. Толькі каб катацца бяспечна, трэба добра ведаць правілы дарожнага руху. Лесік, не сумнявайся, мы ўсе іх выдатна памятаем. Сапраўды, і паўтараць не будзем. Тады адкажыце, што не так робяць капібары на відэа, якое знялі ў Бразіліі? Ой, якія міленькія. О, і колькі іх? Трэба ж вялікая сям'я. І ўсе, дарослыя дзеці, робяць адну і тую ж памылку. Пераходзяць дарогу ў недазволеным месцы. Ага, сапраўды, Вара. Тут няма ні зебры, ні светлафора. А яны і не звярнулі ўвагі. Добра, што вадзіцелі спыніліся і прапусцілі сямейку. Інакш страшна падумаць, што магло б здарыцца. Так што ўсё ж нагадаем, на веласіпедзе, роліках ці самакаце катацца можна толькі ў двары ці па спецыяльных дарожках. А дарогу пераходзіць трэба толькі на зялёны сігнал светлафора. А калі светлафора няма, крочыць дазваляецца толькі па зебры. Сябры, не будзьце капібары з нашага відэа, і тады вашы канікулы пройдуць бяспечна. Абяцаеце быць выхаванымі і уважлівымі пешаходамі і вадзіцелямі? О, вось і малайцы.
Лесік. Тады для ўсіх нашых выхаваных і уважлівых гледачоў уключай чарговы мультфільм. А зараз трэба развітвацца. Бо, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. Але не сумуйце, наперадзе нас чакае новы цудоўны дзень. Няхай ён пройдзе карысна. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!